Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 2. У пакоі яны ўбачылі Доріана Грея. Ён сядзеў за піяніна спінай да іх і гартаў альбом з ляснымі карцінкамі Шумана. «Якое хараство! Я хацеў бы развучыць гэту рэч», – вымавіў ён, не паварочваючыся. «Вы павінны мне іх даць, Бэзіл. Усё залежыць ад таго, як вы будзеце сёння пазіраваць, Доріан». «Мне надакучыла пазіраваць, і мне не патрэбен мой партрэт у натуральную велічыню», – прамовіў юнак капрызна. Затым, павярнуўшыся на сядзенне, убачыў лорда Генры і паспешна ўскочыў, паружавеўшы ад збянтэжанасці. «Прашу прабачэння, Бэзіл, я не ведаў, што вы не адзін». «Знаёмцеся, Доріан, гэта лорд Генры Вотан, мой стары таварыш па Оксфардзе. Я якраз казаў яму, наколькі добра вы пазіруеце, але вы сваімі словамі ўсё сапсавалі. Затое не сапсавалі мне асалоды пазнаёміцца з вамі, містер Грэй», – сказаў лорд Генры, падыходзячы да Доріана і працягваючы яму руку. «Я пра вас шмат чуў ад сваёй цётачкі, вы яе ўлюбёнец, але ў той жа час баюся і яе ахвяра». Акурат у дадзены момант я ў лэдзі Агаты ў няміласці, адазваўся Доріан з пацешным выразам раскаяння на твары. У мінулы аўторак я абяцаў паехаць з ёй на дабрачынны канцэрт у адзін з клубаў Вайтчэпела. Мы з ёй павінны былі граць у 4 рукі. Здаецца, аж 3 дуэты. Але ў мяне гэта цалкам вылецела з галавы. Не ведаю, што яна мне цяпер скажа пры сустрэчы. Нават баюся трапляцца ёй на вочы. «Пусцяковіна, я вас паміру. Цётачка Агата вас вельмі любіць. А тое, што вас не было на канцэрце, не так ужо і важна. Публіка, хутчэй за ўсё, і без таго падумала, што быў выкананы дуэт, бо калі цётка Агата садзіцца за раяль, яна робіць столькі шуму, што злішкам хапае на дваіх. Ну, гэта несправядліва ў адносінах да яе, ды і мяне вы не пашкадавалі», – сказаў Доріан, засмяяўшыся. Лорд Генры не адрываў ад Доріана погляду. «Так, гэты юнак і сапраўды надзвычайна азорны», – думаў ён, любуючыся яго яснымі блакітнымі вачыма, мяккімі залацістымі кудзерамі, прыгожым малюнкам пунсовых вуснаў. У яго твары было нешта такое, што адразу выклікала давер. У ім адчувалася шчырасць і чысціня юнацтва, яе цнатлівая палкасць. Было відавочна, што жыццё яшчэ не запляміла гэтай маладой душы. Нічога дзіўнага, што Бэзіл Холвард абагаўляў Доріана. Ён быў створаны для пакланення. «Хіба можна такому чалавеку, як вы, займацца філантропіяй? Не, містер Грэй, вы для гэтага занадта прывабны», – сказаў лорд Генры і, разваліўшыся на канапе, дастаў свой партабак. Мастак, тым часам, прыгатаваў пэнзлі і пачаў змешваць фарбы на палітры. Ён выглядаў відавочна ўстрывожаным, а калі лорд Генры звярнуўся да Доріана, кінуў на яго хуткі позірк і пасля хвіліннага вагання вымавіў: «Гары, мне хацелася б сёння скончыць партрэт. Ты моцна пакрыўдзіся, калі я папрашу цябе пайсці?» Лорд Генры усміхнуўся і зірнуў на Доріана. «Мне лепш пайсці, містер Грэй?» «Прашу вас, лорд Генры, не сыходзьце. Сёння Бэзіл, здаецца, не ў гуморы, а я жудасна не люблю з ім заставацца сам-насам, калі ён такі. Да таго ж, я жадаў бы, каб вы растлумачылі, чаму я не павінен займацца філантропіяй». «Нават не ведаю, ці варта пачынаць пра гэта размову, містер Грэй. Гэта настолькі нудлівая тэма, што мне прыйшлося празмаўляць пра яе вельмі сур'ёзна. Але калі вы просіце мяне застацца, я, зразумела, не пайду.
Спадзяюся, ты не супраць, Бэзіл? Бо ты сам мне не раз сказаў, што любіш, калі хто-небудзь займае размовамі тых, хто табе пазіруе. Холвард закусіў губу. Што ж, заставайся, калі ён гэтага хоча. Капрызы Дорыена – закон для каго заўгодна, акрамя яго самога. Лорд Генры працягнуў руку за капелюшом і пальчаткамі. Цяжка не саступіць з тваім настойлівым угаворам застацца, Бэзіл, але, на жаль, я павінен ісці. Мне трэба сустрэцца з адным чалавекам у Варлеане. Да пабачэння, містер Грэй. Заходзьце да мяне як-небудзь у госці на Кёрзон-стрыт. У 5 гадзін я амаль заўсёды дома. Але, калі зберацеся да мяне, лепш папярэдзьце запіскай. Было б вельмі шкада размінуцца. Бэзіл, усклікнуў Дорыан Грэй, калі лорд Генры сыдзе, я таксама пайду. Ад вас, пакуль вы працуеце, і слова не пачуеш. Мне страшна сумна стаяць на подыюме з нязменна радасным выразам на твары. Папрасіце яго застацца, я настойваю на гэтым. Дапраўды, заставайся, Гары. І Дорыану будзе прыемна, і мяне ты вельмі абавяжаш, прамовіў Холвард, не адводзячы ад карціны пільнага погляду. Я сапраўды ніколі не размаўляю і нікога не слухаю, калі пішу, так што мае бедныя натуршчыкі, відаць, жудасна сумуюць. Прашу цябе, не ідзі. А як жа той чалавек у Варлеане? Мастак засмяяўся. Мяркую, у цябе не будзе з гэтым праблем, так што сядай, Гары. Ну а вы, Дорыан, станавіцеся на подыюм і старайцеся менш рухацца. Толькі калі ласка, не звяртайце ўвагу на тое, што будзе казаць лорд Генры. Ён аказвае самы дрэнны ўплыў на ўсіх сваіх сяброў, за выключэннем, вядома ж, мяне. Дорыан састроіў кіслую міну і з выглядам юнага эллінскага пакутніка ўзышоў на падмосткі. Ён пераглянуўся з лордам Генры, які яму спадабаўся адразу. Да чаго ж гэты малады арыстакрат не падобны на Бэзіла? Які паміж імі ашаламляльны кантраст? І што за цудоўны голас у лорда Генры? Пасля невялікай паўзы Дорыан спытаў. Лорд Генры, вы сапраўды так дрэнна ўплываеце на людзей? А добры ўплыў не існуе апрыёры, містер Грэй. Любы ўплыў амаральны, амаральны з навуковага пункта гледжання. Чаму? Таму што ўплываць на каго-небудзь азначае ўкладваць у яго сваю душу. І тады чалавек пачынае думаць чужой галавой, жыць чужымі пачуццямі. Дабрадзейнасці ў яго ўжо не свае, ды і грахі, калі ўвогуле існуе такое паняцце, ён запазычвае ў іншага. Ён становіцца рэхам чужой мелодыі, акторам, які выконвае ролю не для яго напісаную. Бо галоўная мэта жыцця – самавыяўленне. Выявіць ва ўсёй паўнаце сваю сутнасць – вось для чаго мы жывем. Між тым, сёння людзі сталі баяцца саміх сябе. Яны забыліся на свой вышэйшы абавязак, абавязак перад самім сабой. Так, яны праяўляюць міласэрнасць. Яны апрануць жабрака і накормяць галоднага, але іх уласныя душы аголены і маюць патрэбу ў ежы. Мы страцілі мужнасць. А можа, у нас яе ніколі і не было. Боязь грамадскай думкі, а на гэтым грунтуецца наша мараль, і страх перад Богам, у гэтым сутнасць нашай рэлігіі. Вось тыя дзве сілы, што кіруюць нашымі ўчынкамі. І ўсё ж, будьце добрай мадэллю, Дорыан, павярніце галаву крыху направа, сказаў мастак, настолькі паглынуты сваёй працай, што яго свядомасць адзначыла толькі адно. На твары дзіцюка з'явіўся выраз, якога ён да гэтага часу ніколі не бачыў. І ўсё ж,
нізкім меладычным голасам працягваў лорд Генры, суправаджаючы свае словы плаўнымі грацыёзнымі жэстамі. Гэта асаблівасць была ўласціва яму ўсё жыццё, нават тады, калі ён яшчэ вучыўся ў Ітані. Усё ж, я перакананы, што калі б кожны з нас жыў па-сапраўднаму поўным жыццём, даючы выхад усім сваім пачуццям, не саромеючыся выказваць усе свае думкі і даводзячы да рэальнага ўвасаблення ўсе свае мроі, чалавецтва зноў даведалася б, што такое радасць быцця. Была б забыта змрочная эпоха сярэднявечча, і мы вярнуліся б да ідэалаў элінізму, а можа быць, да чагосьці яшчэ прыгажэйшага і дасканалага. Але нават самыя смелыя з нас не адважваюцца быць самімі сабой. Самаадмаўленне – гэты трагічны перажытак, які дайшоў да нас тых першабытных часоў, калі дзікуны абязвечвалі самі сябе, а змрочвае жыццё ўсім нам. І мы ўвесь час расплачваемся за тое, што адмаўляем сабе так шмат у чым. Кожнае жаданне, якое мы стараемся падавіць, блукае ў нашай душы і атручвае нас. Толькі зграшыўшы, можна пазбавіцца ад спакусы здзейсніць грэх, бо ажыццяўленне жадання – гэта шлях да ачышчэння. Пасля гэтага застаюцца толькі ўспаміны аб атрыманым задавальненні ці ж салодкае раскаянне. Адзіны спосаб пазбавіцца спакусы – паддацца ёй. А калі паспрабуеш змагацца са спакушэннем, уся душа будзе прагнуць зведаць тое, на што яна ж сама і наклала забарону, бо палічыла гэтыя жаданні жахлівымі і злачыннымі. Нейкі мудрэц сказаў, што найвялікшыя падзеі ў свеце адбываюцца перш за ўсё ў галаве чалавека. Дык вось, найвялікшыя грахі таксама здзяйсняюцца толькі ў галаве ў людзей. Дык і вы, містер Грэй, вы самі ў пару ружовага юнацтва і нават раней, у гады зялёнага малецтва, адчувалі пачуцці, якія выклікалі ў вас страх. Вас адольвалі думкі, якія прыводзілі вас у трымценне, а па начах праследавалі сны, адзін успамін пра якія да гэтага часу прымушае вас чырванець ад сораму. «Пачакайце», – упрашальным голасам усклікнуў Дорыан Грэй. «Калі ласка, спыніцеся. Вы мяне зусім збілі з панталыку, і мне цяжка вам штосьці запярэчыць. Але я адчуваю, у вашых развагах нешта не так. Толькі вось што, я не ведаю. Не кажыце больш нічога. Дайце мне час падумаць. Ці наогул, дайце мне магчымасць не думаць пра гэта». Хвілін 10 Дорыан стаяў нерухома, з напаўадкрытым ротам і дзіўным бляскам у вачах. Ён невыразна ўсведамляў, як пад уплывам пачутай прамовы у ім абуджаюцца нейкія зусім новыя думкі і пачуцці, але ў той жа час яму здавалася, што яны зарадзіліся ў ім незалежна ні ад каго. Сказаныя сябрам Бэзіла словы, а ён несумненна вымавіў іх проста так, між іншым, надаўшы ім наўмысна парадаксальную форму, закранулі ў Дорыане нейкую таемную струнку, якой да гэтага ніхто не дакранаўся. І ў яго было адчуванне, нібы яна туга нацягнулася і неяк дзіўна штуршкамі здрыгаецца. Так яго магла хваляваць толькі музыка, якая заўсёды абуджала ў ім цьмяны непакой. Але музыка – гэта ж нешта невыразнае. Музыка не стварае ў нас новы сусвет, яна толькі стварае новы хаос. А тут жа прагучалі словы. Бяскрыўдныя словы, але да чаго ж яны ў сапраўднасці жахлівыя? Якія ж яны канкрэтныя, шчырыя і жорсткія. Ад іх нікуды не падзенешся. І разам з тым, якая ў іх няўлоўная магія. Яны валодаюць дзіўнай здольнасцю надаваць пластычную форму рэчам
абсалютна бясформенным. У іх ёсць свая музыка, салодкая, як гукі віёлы ці лютні. Проста словы. Але ці ёсць на свеце што-небудзь больш рэальнае за словы? Натуральна, у дзяцінстве Дорыан не разумеў шмат якіх рэчаў, але цяпер, калі яны ўжо больш не былі для яго таямніцай, жыццё раптам зазіхацела перад ім асляпляльна зыркімі фарбамі. Яму пачало здавацца, быццам ён ідзе сярод вогненных языкоў разлютаванага полымя. І як ён гэтага не заўважаў раней? Лорд Генры назіраў за ім з журлівай усмешкай. Ён ведаў, што зараз лепш за ўсё памаўчаць. Дорыан моцна зацікавіў яго, і тое ўражанне, што зрабілі на маладзёна прамоўленыя ім словы, нямала яго здзівіла. Яму ўспомнілася адна кніга, прачытаная ім гадоў у 16, якая адкрыла яму шмат такога, чаго ён раней не ведаў. Дык можа з Дорыанам Грэем адбываецца нешта падобнае? Няўжо страла, пушчаная ім наўздагад, трапіла ў цэль? Які ж дзівосны гэты юнак? Холвард тым часам захоплена працаваў у характэрнай для яго напорыстай манеры, але ў той жа час з той вытанчанасцю і бездакорнай элегантнасцю, якія заўсёды з'яўляюцца адзнакай, прынамсі ў мастацтве, сапраўднага таленту. Ён зусім не заўважаў зацягнутага маўчання. «Бэзіл, я стаміўся стаяць», — раптам выгукнуў Дорыан. «Я хачу выйсці ў сад і пасядзець на свежым паветры. Тут няма чым дыхаць». «Прабачце, мой сябар, калі я працую, я пра ўсё забываю, а вы, між іншым, сёння пазіруеце як ніколі добра, амаль ні разу не варухнуліся. Мне нарэшце атрымалася злавіць той выраз, які я так доўга шукаў. Гэтыя напаўрасчыненыя вусны і гэты бляск у вачах. Не ведаю, што вам такога наплёў Гары, але яму нейкім цудам удалося выклікаць на вашым твары гэты выдатны выраз. Нябось рабіў вам кампліменты, але не верце ніводнаму яго слову». «Не, ніякіх кампліментаў сэр Генры мне не рабіў. Магчыма, менавіта таму я не паверыў ніводнаму яго слову». «Вы ж выдатна ведаеце, што паверылі ўсяму, што я сказаў», — вымавіў лорд Генры, гледзячы на Дорыана сваімі цяжкімі летуценнымі вачыма. «Я таксама выйду ў сад. Тут нясцерпна душна. Бэзіл, няхай нам вынесуць туды папіць што-небудзь ахаладжальнае, з лёдам, і пажадана, каб у напоі былі трускаўкі». «Добра, Гары. Націсні на званок побач з сабой. І калі з'явіцца Паркер, я яго папрашу. Я да вас далучуся пазней. Мне яшчэ трэба крыху падпрацаваць фон. Толькі не затрымлівай Дорыана занадта доўга. Мне сёння на рэдкасць добра пішацца. Партрэт гэты абяцае стаць маім шэдэўрам. Ды і цяпер ён ужо амаль шэдэвр». Лорд Генры выйшаў у сад і знайшоў Дорыана каля куста бэзу. Занурыўшыся тварам у прахалодную масу кветак, хлопец упіваўся іх водарам, нібы гэта было вытанчанае віно. Ён падышоў да Дорыана і паклаў яму на плячо руку. «Вось гэта правільна», — нягучна прамовіў ён. «Вылечыць душу можна толькі з дапамогай органаў пачуццяў, а вылечыць пачуцці можна толькі з дапамогай душы». Юнак уздрыгнуўся ад нечаканасці і адступіў ад куста. Галінкі бэзу раскудлацілі непакорлівыя кучары, зблыталі залацістыя пасмы валасоў. У яго вачах замерз палох, як у некаторых людзей, калі іх раптоўна пабудзілі. Тонка акрэсленыя ноздры трапяталі, а ярка-чырвоныя вусны нервова паторпаліся. «Так», — працягваў лорд Генры, «у гэтым і палягае адзін з найвялікшых сакрэтаў жыцця — вылечваць душу з дапамогай пачуццяў, а пачуцці з дапамогай душы.
Вы асоба незвычайная, містер Грэй. Вы ведаеце больш, чым па вашых уяўленнях вы ведаеце, але менш, чым вам хацелася б ведаць. Дорыан Грэй нахмурыўся і адвёў у бок позірк. Ён нічога не мог з сабой зрабіць, але яго вельмі прывабліваў гэты высокі, элегантны малады чалавек. Рамантычны, аліўкавага колеру твар лорда Генры, выраз стомленасці ў яго вачах выклікалі цікавасць Дорыана. Яго зачароўваў нізкі, ляніва-гучальны голас маладога лорда. Нават рукі яго новага знаёмага, прахалодныя, белыя, далікатныя, як кветкі, утойвалі ў сабе дзіўнае зачараванне. Калі лорд Генры размаўляў, яны грацыёзна рухаліся нібы пад музыку, і здавалася, у іх ёсць свая адмысловая, толькі ім зразумелая мова. Адначасна Дорыан адчуваў перад лордам Генры нейкі несвядомы страх, хоць і саромеўся сабе ў гэтым прызнацца. Якім цудам гэтаму незнаёмцу удалося адкрыць перад ім, Дорыанам, яго ўласную душу. Холварда ён ведае некалькі месяцаў, але сяброўства з мастаком аніяк не змяніла яго. І раптам з'яўляецца чалавек, якога ён ніколі раней не бачыў, і нечакана адкрывае перад ім самыя схаваныя таямніцы жыцця. Чым жа ў такім выпадку выкліканы гэты невытлумачальны страх? Ён жа не школьнік і не наіўная дзяўчынка, і баяцца гэтага чалавека няма ніякіх падстаў. «Хадземце, прысядзем дзе-небудзь у цені», – прапанаваў лорд Генры. «Я бачу, Паркер ужо нясе нам напіткі. Калі вы і далей будзеце знаходзіцца на сонцапёку, ваша знешнасць будзе непапраўна сапсавана, і Бэзіл больш ніколі не стане вас пісаць. Вы не павінны дапускаць, каб ваш твар пакрыўся загарам. З загарам вы будзеце выглядаць нашмат горш». «Мне ўсё роўна», – засмяяўся Дорыан Грэй, усаджваючыся на лаву ў дальнім куце саду. «Але гэта самая істотная рэч, пра якую вы абавязаны клапаціцца больш за ўсё». «Чаму?» «Таму што вы валодаеце цудоўным дарам маладосці, а маладосць – адзінае багацце, якое варта берагчы». «Я не лічу гэта такім ужо вялікім багаццем, лорд Генры». «Гэта зараз вам так здаецца. Але аднойчы, калі вы ператворыцеся ў брыдкага старога, калі ад перадуманых думак ваш лоб збарозняць маршчакі, а жарсці сваім згубным агнём высушаць вам вусны, вось тады вы з болем зразумееце, якое багацце вы страцілі назаўсёды. Цяпер, дзе б вы не з'явіліся, вы ўсіх зачароўваеце. Але ці будзе гэта доўжыцца бясконца? У вас надзіва паглядны твар, містер Грэй. Не хмурцеся, гэта сапраўды так. А прыгажосць – адна з формаў геніяльнасці. Яна нават вышэй за геніяльнасць, бо не патрабуе, каб яе тлумачылі. Яна – адна з вялікіх з'яў прыроды, такіх як сонечнае святло, прыход вясны ці адлюстраванне ў цёмнай вадзе гэтай срэбнай ракавіны, якую мы клічам месяцам. Прыгажосць не падлягае сумненню. Яна валодае святым правам на абсалютную ўладу, і тыя, хто надзелены ёю, самі становяцца ўладарамі. Вы пасміхаецеся? О, калі вы яе страціце, вы не будзеце пасміхацца. Людзі часам кажуць, што прыгажосць завельмі павярхоўная. Магчыма, але яна, прынамсі, не настолькі павярхоўная, як думка. Для мяне прыгажосць – найвялікшы цуд. Толькі павярхоўныя людзі не судзяць аб усім па знадворным выглядзе. Сапраўдная тайна свету заключаецца ў тым, што мы бачым, а не ў тым, што ўтоена ад нашых вачэй. Так, містер Грэй, багі пакуль што былі да вас літасцівыя, але тое, што даецца багамі, імі ж неўзабаве і адбіраецца. У вас застаецца толькі некалькі гадоў, каб жыць сапраўдным, цудоўным і паўнакроўным жыццём.
калі пройдзе ваша маладосць, а разам з ёю і прыгажосць, вы раптам заўважыце, што час вашых трыумфаў скончыўся, і вам давядзецца здавольвацца перамогамі настолькі нікчэмнымі, што яны пададуцца вам горай за колішнія паразы. Кожны адыходзячы месяц набліжае вас да гэтай жудаснай будучыні. Час зайздросціць вам і вядзе бязлітасную вайну з вашымі лілеямі і ружамі. Ваш твар пажоўкне, шчокі ўваляцца, вочы пацьмянеюць. Вы будзеце жудасна пакутаваць. Так карыстайцеся ж вашай маладосцю, пакуль яна не сышла. Не разбазарвайце золата вашых дзён на нудных, утомных людзей. Не спрабуйце выправіць тое, што немагчыма выправіць. Не дарыце свой каштоўны час невукам, пасрэднасцям і нікчэмнасцям. А менавіта ў гэтым многія бачаць мэту свайго жыцця. Менавіта такімі ёсць фальшывыя ідэалы нашай эпохі. Жывіце. Жывіце тым дзівосным жыццём, якое заключана ўнутры вас. Няхай нішто не праходзіць міма вас. Ніколі не стамляйцеся шукаць новыя адчуванні. І ніколі нічога не бойцеся. Новы геданізм. Вось у чым мае патрэбу наша стагоддзе. І вы маглі б стаць яго заўважным сімвалам. Для вас, з вашай знешнасцю, няма нічога немагчымага. Пакуль вы малады, вам належыць увесь свет. Як толькі я ўбачыў вас, я адразу зразумеў, што вы не ведаеце сабе цану і не ўяўляеце, кім можаце стаць. Мяне зачаравала ў вас многае, і я адразу адчуў, што мушу дапамагчы вам спазнаць самога сябе. Я падумаў, што было б сапраўднай трагедыяй, калі б ваше жыццё было змарнавана, бо маладосць ваша будзе працягвацца яшчэ не так шмат часу. Палявыя кветкі кожнай восенню марнеюць, каб увесну распусціцца ізноў. Зяновец у чэрвені кожнага года становіцца такім жа залацістым, якім вы яго бачыце ў гэту хвіліну. Праз месяц пурпурнымі зоркамі расквітнее павойнік, і кожны год у цёмна-зялёнай ночы яго лісцікаў усё гэтак жа будуць запальвацца ўсё тыя ж пурпурныя зоркі. А да нас маладосць не вяртаецца ніколі. Пульс радасці, што б'ецца ў нас у 20 гадоў, з цягам часу згасае. Наша цела старэе, прытупляюцца нашы пачуцці. Мы становімся падобнымі да брыдкіх марыянетак і жывем толькі згадкамі пра страсці, якія нас калісьці пужалі, да выкшталцоныя спакусы, якім мы не адважваліся паддацца. Ах, маладосць, маладосць, нішто не можа параўнавацца з маладосцю. Дорыан Грэй прагавіта слухаў лорда Генры, не адрываючы ад яго вачэй. З яго рукі выслізнула і ўпала на жвір галінка бэзу. Аднекуль з'явілася калдунаватая пчала і з гучным бзыканнем пачала кружыцца над упушчанай галінкай. Затым села на зорчатую гронку і стала нязграбна перапаўзаць з адной малюпаценькай кветкі на іншую. Дорыан назіраў за ёй з тым пільным інтарэсам, які выклікаюць у нас дробязі ў тыя моманты, калі мы падсвядома спрабуем адмахнуцца ад сур'ёзных праблем, якія нас палохаюць. Ці калі нас хвалюе нейкае новае пачуццё, якое мы раней ніколі не адчувалі. Ці калі трывожная думка абложвае наш мозг і не дае думаць ні пра што іншае. Праз некаторы час пчала паляцела далей. Дорыан, праводзіўшы яе позіркам, убачыў, што яна апусцілася на цёмна-чырвоную кветку павою і схавалася ў глыбіні яго кубачка. Кветка здрыгнулася і ціхенька захісталася на сцяблінцы. Раптам у дзвярах майстэрні з'явіўся Холвард і энергічнымі жэстамі стаў клікаць лорда Генры і Дорыана. Маладыя людзі пераглянуліся і пасміхнуліся.
Колькі можна вас чакаць, крычаў ім мастак. Прашу вас, хутчэй. Святло зараз проста ідэальнае, а напоі свае можаце дапіць і тут. Яны падняліся і, не спяшаючыся, накіраваліся па дарожцы дадому. Міма іх праляцелі два бела-зялёныя матылі. На грушы ў далёкім канцы саду заспяваў дрозд. «Вы ж не шкадуеце, што пазнаёміліся са мной, містер Грэй?» – спытаў лорд Генры, зірнуўшы на Дорыяна. «Не, цяпер я гэтаму нават рады, але я не ўпэўнены, ці заўжды так будзе». «Заўжды? Ах, якое кашмарнае слова! Мяне перасмыкае кожны раз, калі я яго чую. Затое яго любяць жанчыны. Яны могуць сапсаваць нават самы страсны раман, спрабуючы расцягнуць яго назаўжды. Да таго ж, гэта слова не мае аніякага сэнсу. Адзіная розніца паміж захапленнем і каханнем назаўжды заключаецца ў тым, што захапленне трывае даўжэй». Яны ўжо былі на парозе майстэрні, як раптам Дорыан Грэй дакрануўся да рукі лорда Генры і ціха прагаварыў, запунсавеўшыся ад уласнай смеласці. «У такім выпадку няхай наша сяброўства будзе захапленнем». Затым ён прайшоў у пакой, падняўся на подыум і прыняў патрэбную позу. Лорд Генры, размясціўшыся ў шырокім плеценым крэсле, моўчкі глядзеў на Дорыяна. Цішыню парушалі толькі імклівыя, размашыстыя ўдары пэндзля па палатне, якія спыняліся толькі калі Холвард адыходзіў ад мальберта, каб з адлегласці зірнуць на сваю працу. У косых промнях бязмоўнага сонечнага святла, якое пранікала ў майстэрню праз незачыненыя дзверы, танчылі залатыя пылінкі. У паветры стаяў насычаны водар руж. Недзе праз чвэрць гадзіны Холвард, адступіўшы ад палатна, доўга стаяў, уважліва гледзячы спачатку на Дорыяна Грэя, а потым на партрэт. Пры гэтым ён пакусваў кончык вялікага пэндзля і хмурыўся. «Бадай усё», – прамовіў ён нарэшце, і, нагнуўшыся, падпісаў тонкімі ярка-чырвонымі літарамі сваё імя ў левым куце карціны. Лорд Генры падышоў, каб разгледзець партрэт з блізкай адлегласці. Несумненна, гэта быў выдатны твор мастацтва, ды і падабенства таксама было надзвычайнае. «Мой дарагі сябар, шчыра віншую цябе», – прамовіў лорд Генры. «Я ўпэўнены, што гэта самы выдатны партрэт сярод усіх створаных у наш час». «Містер Грэй, ідзіце сюды і паглядзіце на сябе». Юнак страпянуўся, нібы абудзіўшыся ад сну. «Няўжо партрэт скончаны?» – прамармытаў ён, сыходзячы з подыума. «Цалкам скончаны», – адказаў мастак. «І вы сёння цудоўна пазіравалі. Я вам вельмі за гэта ўдзячны». «Гэта дзякуючы мне», – усміхнуўся лорд Генры. «Ці не так, містер Грэй?» Не кажучы нічога ў адказ, Дорыян з нейкім безуважным выглядам наблізіўся да карціны і павярнуўся да яе тварам. Убачыўшы свой партрэт, ён ад нечаканасці адскочыў, і яго твар успыхнуў ад здавальнення. Вочы яго радасна засвяціліся, быццам бы ён упершыню пабачыў сам сябе. Ён стаяў, не рухаючыся, нібы зачараваны, цьмяна чуючы, што да яго звяртаецца Холвард, але не ўлоўваючы сэнсу яго слоў. Уразуменне ўласнай прыгажосці стала для яго ашаламляльным адкрыццём. Ён ніколі раней не надаваў вялікага значэння сваёй знешнасці, а кампліменты Бэзіла прымаў за праяву сяброўскай прыязнасці. Ён выслухоўваў іх, смяяўся з іх ды забываў іх. Яны ніяк не ўплывалі на яго характар. Але вось,
З'явіўся лорд Генры з яго дзівотным хваласпевам маладосці і вусцішнай перасцярогай пра яе хуткаплыннасць. І гэта зрабіла на Дорыена такое велізарнае ўражанне, што цяпер, гледзячы на сваю прыгажосць, адлюстраваную ў партрэце, ён раптам з жахлівай яснасцю уявіў сабе тую будучыню, аб якой казаў лорд Генры. Бо ж сапраўды, настане дзень, калі твар яго высахне і зморшчыцца, вочы пацьмянеюць і выцвітуць, постаць страціць зграбнасць і стане брыдкай. Пунцовы колер сыдзе з яго вуснаў, а золата з валасоў. Гады, фармуючы яго душу, будуць разбураць яго цела. Ён стане нядобрым, непрыгожым і няўклюдным. Яго працяў востры боль, нібы ад удару ножом. Па ахопленым жахам целе прайшла дробная дрыготка. Вочы яго пацямнелі, стаўшы фіялетавымі, як аметыст, і засціліся слязьмі. Яму падалося, быццам ледзяная рука здушвае яго сэрца. «Няўжо партрэт вам не падабаецца?» — усклікнуў нарэшце Холвард, адчуваючы сябе закранутым маўчаннем Дорыена і не разумеючы, што яно азначае. «Ну, канечне, ён яму падабаецца», — адказаў за яго лорд Генры. «Каму б ён не спадабаўся? Гэта сапраўды падзея ў сучасным мастацтве. Я гатовы аддаць за партрэт любую суму, якую б ты не папрасіў. Ён абавязкова павінен быць маім». «Я не магу яго прадаць, Гары, ён належыць не мне». «А каму?» «Натуральна, Дорыену», — адказаў мастак. «Што ж, яму моцна пашанцавала». «Як гэта сумна», — прамармытаў Дорыен Грэй, усё яшчэ не адводзячы вачэй ад партрэта. «Як сумна! Я ператваруся ў пачварнага брыдкага старэчу, а мой партрэт назаўсёды застанецца маладым. Ён ніколі не стане старэйшым, чым сёння, у гэты чэрвеньскі дзень. Эх, калі было б наадварот, калі б я заўжды заставаўся маладым, а старэў бы гэты партрэт. За гэта я аддаў бы ўсё на свеце. Нічога б не пашкадаваў. Я гатовы быў бы душу аддаць за гэта». «Цябе, Бэзіл, наўрад ці задаволіла б такое», — выклікнуў лорд Генры са смехам. «Твае карціны чакала б вельмі незайздросная доля». «Так, я катэгарычна супраць гэтага», — адазваўся Холвард. Дорыен Грэй павярнуўся да яго і сказаў: «Я ў гэтым не сумняваюся, Бэзіл. Для вас мастацтва важнейшае за вашых сяброў. Якая-небудзь пазелянелая бронзавая статуэтка значыць для вас больш, чым я». Мастак глядзеў на яго са здзіўленнем. Дорыен ніколі раней так з ім не размаўляў. Што гэта на яго найшло? Ён здаваўся разгневаным, твар яго пачырванеў, на шчоках выступілі барвяныя плямы. «Так», — працягваў Дорыен, — «што я для вас у параўнанні з вашым гермесам са слановай косці ці сярэбраным фаўнам? Яны вам заўсёды будуць дарагія. А вось як доўга вам буду цікавы я? Да з'яўлення на маім твары першай маршчыны, ці не праўда? Цяпер я разумею. Калі чалавек губляе сваю прыгажосць, ён губляе ўсё. Мяне навучыла гэтаму ваша карціна. Лорд Генры цалкам правы. Маладосць – адзіная каштоўнасць у жыцці. Калі я заўважу, што пачынаю старэць, я пакончу з сабой». Холвард збялеў і схапіў яго за руку. Дорыен, што вы такое кажаце? У мяне не было і ніколі не будзе іншага такога сябра, як вы. Вы ж не можаце зайздросціць нейкім неадушаўлёным прадметам. Вы, які лепей за ўсе гэтыя рэчы. Я зайздрошчу ўсяму, чыя прыгажосць несмяротная. Зайздрошчу гэтаму партрэту, які вы з мяне напісалі. Чаму на ім
павінна захавацца тое, што мне наканавана страціць. Кожнае адыходзячае імгненне будзе нешта ў мяне адбіраць і тут жа аддаваць яму. Ах, калі было б наадварот. Калі б партрэт змяняўся, а я заўсёды б заставаўся такім, як цяпер. І навошта вы яго толькі напісалі? Аднойчы ён пачне з мяне кпіць і бязлітасна здзекавацца. На вочы Дорыяна навярнуліся гарачыя слёзы. Ён вызваліў сваю руку і, кінуўшыся на канапу, закапаўся тварам у падушкі. «Гэта ўсё ты, Гары», — з горыччу вымавіў мастак. «Я?» «Так, ты і сам гэта цудоўна ведаеш». Лорд Генры паціснуў плячыма. «Ты ўбачыў сапраўднага Дорыяна Грэя, вось і ўсё». «Не, справа не ў гэтым». «Калі нават і не ў гэтым, то ўсё роўна я тут ні пры чым. Ты павінен быў пайсці адразу ж, як я цябе папрасіў». «Але ж я застаўся менавіта таму, што ты мяне папрасіў», — запярэчыў лорд Генры. «Гары, мне не хочацца сварыцца адразу з двума маімі лепшымі сябрамі, але вы абодва прымусілі мяне зненавідзець мой лепшы твор, і мне нічога іншага не застаецца, як знішчыць яго. Урэшце рэшт, гэта ўсяго толькі кавалак палатна, на які нанесена крыху фарбаў. Нічога іншага. І я не магу дапусціць, каб з-за такой бязглуздзіцы паміж намі трыма сапсаваліся адносіны». Дорыян Грэй падняў з падушкі галаву. Твар у яго быў бледны, вочы заплаканыя, і пачаў сачыць за кожным рухам мастака. А той скіраваўся да свайго працоўнага століка з сасновых дошак, які стаяў ля высокага запятага акна і пачаў нешта шукаць. Што цікава яму там трэба? Пашнарыўшы сярод беспарадкава наваленых на стале цюбікаў з фарбамі і пэнзляў, Холвард знайшоў доўгі мастыхін з тонкім і гнуткім сталёвым лязом. Няўжо ён сапраўды збіраецца знішчыць партрэт? Усхліпваючы, юнак ускочыў з канапы, падбег да Холварда, выхапіў у яго мастыхін і шпурнуў яго ў далёкі кут майстэрні. «Не смейце гэтага рабіць, Бэзіл, не смейце!» — выкрыкнуў ён. «Гэта тое ж самае, што здзейсніць забойства». «Я рады, Дорыян, што вы нарэшце ацанілі мой твор», — холадна вымавіў мастак, ачуўшыся ад здзіўлення. Прызнацца, я на гэта ўжо і не спадзяваўся. «Ацаніў? Ды я закаханы ў гэты партрэт, Бэзіл. Ён ёсць часцінкай мяне самога, я гэта адчуваю». «Выдатна. Як толькі вы падсохнеце, вас пакрыюць лакам, уставяць у раму і адправяць дадому. А там можаце рабіць з сабой усё, што вам заманецца». Холвард прайшоў у іншы канец пакоя і пазваніў у званочак, каб прынеслі гарбату. «Спадзяюся, Дорыян, вы не адмовіцеся ад кубачка гарбаты? І ты, Гары, таксама? Ці ты неахвочы да такіх простых прыемнасцяў?» «Я люблю простыя прыемнасці», — адказаў лорд Генры. «Яны апошні прытулак для няпростых натур. А вось драматычныя сцэны я прызнаю толькі на тэатральных падмостках. Да чаго ж вы абодва дзіўныя людзі? Цікава, каму гэта прыйшло ў галаву называць чалавека жывёлай, надзеленай розуму? Суцэльна неабгрунтаванае сцвярджэнне. Чалавек надзелены чым заўгодна, але толькі не розумам. І па сутнасці я ўсцешаны, што гэта так. Але навошта ж было ўшчынаць такую важданіну з-за партрэта? Ты б лепш аддаў яго мне, Бэзіл. Гэтаму някемліваму хлопчыку ён зусім не патрэбен, а я быў бы шчаслівы яго мець». «Бэзіл, я вам ніколі не дарую, калі вы яго аддасце камусьці іншаму», — усклікнуў Дорыян Грэй.
і я нікому не дазволю называць сябе някемлівым хлопчыкам. Вы ж ведаеце, Дорыен, што карціна належыць вам. Я падарыў яе вам яшчэ да таго, як пачаў пісаць. І вы гэтак жа выдатна ведаеце, што паводзілі сябе даволі недарэчы, містер Грэй, сказаў лорд Генры. Акрамя таго, вы ж на самай справе не супраць, каб вам часам нагадвалі, што вы яшчэ зусім малады, ці не так? Запэўніваю вас, лорд Генры, раніцай я быў бы супраць. Раніцай. З раніцы шмат чаго змянілася. У дзверы пастукалі. Увайшоў дварэцкі з чайным падносам і паставіў яго на маленькі японскі столік. Заліскацелі кубачкі і сподкі. З вялікага старасвецкага імбрыка вырываліся шыпячыя клубы пары. Затым слуга прынес 2 парцалянавыя блюды з вечкамі ў форме паўшар'яў. Дорыен Грэй падышоў да стала і пачаў разліваць гарбату. Бэзіл і лорд Генры, не спяшаючыся, пайшлі за ім і, прыўзняўшы вечкі, зірнулі, што там на блюдах. «Давайце сёння сходзім у тэатр», – прапанаваў лорд Генры. «Спадзяюся, ў горадзе ідзе хоць нешта прыстойнае. Я, праўда, дамовіўся ўвечары абедаць з адным чалавекам у Вайтаў, але ён мой даўні прыяцель, так што можна паслаць яму тэлеграму і паведаміць, што я захварэў, ці што мне не дазваляе з ім сустрэцца пазнейшая дамоўленасць. Мяркую, другая адгаворка гучыць нават лепш. Яна дзівіць сваёй прамалінейнай шчырасцю. Цярпець не магу нацягваць на сябе фрак, буркнуў Холвард. Чалавек у фраку выглядае зусім агідна. Гэта праўда, задуменна адазваўся лорд Генры. Цяперашняя вопратка падшварная. Яна такая маркотная, такая дэпрэсіўная. Грэх – адзіная маляўнічая рэч у сучасным жыцці. Гары, не варта казаць такое пры Дорыене. Пры якім з іх? Пры тым, што налівае нам гарбату, ці пры тым, што пазірае на нас з партрэта? Пры абодвух. Я б вельмі хацеў пайсці з вамі ў тэатр, лорд Генры, прамовіў маладзён. Дык у чым справа? Я вас запрашаю. Спадзяюся, ты таксама ідзеш з намі, Бэзіл. Не, праўда, я не магу. І шчыра кажучы, не хачу. У мяне шмат працы. Значыць, нам з вамі давядзецца ісці ўдваіх, містер Грэй. Калі б вы ведалі, як я гэтаму рады. Мастак закусіў губу і з кубкам у руцэ падышоў да партрэта. «А я застануся сапраўдным Дорыенам», – сказаў ён журботна. «Вы лічыце, гэта сапраўдны Дорыен?» – спытаў арыгінал партрэта, падышоўшы да Холварда. «Няўжо я і сапраўды такі?» «Так, менавіта такі». «Дык гэта ж выдатна, Бэзіл». «Ва ўсялякім разе, знешне вы сапраўды такі. І на партрэце, напэўна, не зменіцеся», – уздыхнуў Холвард. «А гэта ўжо нешта». «Да чаго ж людзі носяцца з гэтым пастаянствам?» – усклікнуў лорд Генры. «Да і над калі гаворка ідзе пра каханне, вернасць можна лічыць пытаннем чыста фізіялагічным, незалежным ад нашай волі. Гэта альбо няшчасны выпадак, альбо непрыемны вынік тэмпераменту. Маладыя людзі хацелі б быць вернымі, але не могуць. Старыя не хацелі б быць вернымі, але не могуць не быць. Вось і ўсё, што можна сказаць на гэты конт». «Дорыен, не хадзіце сёння ў тэатр», – сказаў Холвард. «Заставайцеся, мы павячэраем разам». «Не магу, Бэзіл». «Чаму, Дорыен?» «Таму, што я даў абяцанне лорду Генры Вотану пайсці разам з ім. Не думайце, што ён стане ставіцца да вас лепей толькі таму, што вы не будзеце парушаць сваіх абяцанняў. Сам ён ніколі не выконвае сваіх абяцанняў. Я вас вельмі прашу, застаньцеся». Дорыен Грэй засмяяўся і паківаў галавой.
Малю вас. Дзяцюк некаторы час вагаўся, затым, зірнуўшы на лорда Генры, які сядзеў за чайным столікам у іншым канцы пакоя, з іранічнай усмешкай назіраючы за імі, цвёрда вымавіў: «Не, Бэзіл, я мушу ісці». «Што ж», — уздыхнуў Холвард, і, падышоўшы да століка, паставіў на паднос кубачак. «У такім разе не марнуйце часу. Ужо даволі позна, а вам яшчэ трэба пераапрануцца. Да пабачэння, Гары. Да пабачэння, Дорыян. Чакаю вас у сябе ў бліжэйшы час. Скажам, заўтра. Прыйдзеце?» «Абавязкова». «Не забудзецеся?» «Ну, вядома, не», — усклікнуў Дорыян. «Дарэчы, Гары». «Так, Бэзіл? Не забудзь, пра што я прасіў цябе раніцой у садзе». «А я ўжо і забыў. Глядзіш, я табе давяраю». «Хацеў бы я сам сабе давяраць», — засмяяўся лорд Генры. «Хадземце, містер Грэй, мой кеп чакае каля варот, і я магу падвесці вас дадому. Да пабачэння, Бэзіл. Я правёў у цябе надзвычайна цікавы дзень». Калі за імі зачыніліся дзверы, мастак пляснуўся на канапу, і на яго твары адбіўся адчуваны ім душэўны боль.